Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржут Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Кандрата Крапіву. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Прадстаўце, калі ласка, нашага героя. Кандрат Крапіва – гэта вядомы беларускі байкапісец, пісьменнік, літаратар, драматург, які з'яўляецца адным са складальнікаў руска-беларускага слоўніка. Ён таксама віцэ-прэзідэнт Акадэміі навук Беларусі, шматгадовы, навуковец беларускі, чалавек, які увайшоў у, так скажем, пантэон своеасаблівы беларускіх навукоўцаў, беларускіх інтэлігентаў 20 стагоддзя. Ён нарадзіўся ў 1896 годзе, а памёр у 1991 годзе. Так нават пра яго кажуць, што нарадзіўся ў год каранацыі Мікалая II, а памёр у год сканчэння Савецкага Саюзу. Вось такое жыццё фактычна ён пражыў амаль 95 гадоў. Адкуль паходзіць такі псеўдонім? Ён казаў, што ягоная мэта, місія жыцця менавіта сатыра. І менавіта вось ад гэтага крапіва, пякучка крапіва, крапіва, якая пячэ, якая выкрывае недахопы грамадскія, асабовыя, чыноўнікаў, людзей, якія займаюць важнае становішча ў грамадстве, каб гэта грамадства было чысцейшае і каб адносіны былі больш правільнымі ў грамадстве, вось адсюль псеўдонім. Біяграфія гістарычнага госця. Ён нарадзіўся ў Узенскім раёне, у вёсцы Нізок. Быў на вайне, Першай светнай вайне. Пасля вайны ён вучыўся ў БДУ, скончыў педагагічны факультэт філалагічны. Працаваў у газеце «Савецкая Беларусь», публікаваўся, шмат яго публікацый, працаваў у полымі. Зноў жа, як я казаў, быў у шматлікіх там выданнях у часы Другой сусветнай вайны і таксама віцэ-прэзідэнтам Акадэміі навук Беларусі. Быў таксама, як кажуць, першы народны пісьменнік, таму што Янка Купала і Купколас народныя паэты Беларусі, ён першы народны пісьменнік. Аўтар знакамітых там ось такіх п'есаў, як «Хто смяецца апошні», «Мілы чалавек», там «Браманню міручасці» і іншых. Займаў афіцыйныя пасады. Там прадстаўляў Беларусь там у ААН нейкі час, уваходзіў у дэлегацыю, якая была у Саюзе пісьменнікаў, займаў пасады, нібыта грамадскія, але насамрэч яны афіцыйныя. Вось быў такім, скажем, функцыянерам ад навукі, ад культуры. У якіх папулярных жанрах сябе выявіў? Першую чаргу трэба сказаць вось пра гэты жанр байкі, у якім ён вельмі моцна так праявіў свае такія здольнасці. Пры тым, што ён быў такім чалавекам даволі кан'юнктурным. Увогуле ў Савецкім Саюзе некан'юнктурнай сатыры ў прынцыпе і быць не магло, асабліва 20-е, 30-е гады. Калі была, напрыклад, антырэлігійная кампанія, ён высмейваў рэлігію, што называецца, нават цэлую там склаў пра Біблію сатырычную, вось гэты, пра кнігу быцця, больш дакладна. Калі патрэбна было высмейваць непатрыятызм чыноўнікаў, іхная там схільнасць да карупцыі і так далей, вось ён высмейваў. Калі патрэбна было высмейваць беларускую эміграцыю, напрыклад, напісаў там цэлую байку пра Антона Луцкевіча і так далей. У гэтым сэнсе ён быў чалавекам такога свайго часу і вельмі кан'юнктурным. Разам з тым, ёсць ягоныя такія вельмі добрыя рэчы, зробленыя менавіта ў сферы навукі. Слоўнік, вось гэты трохтомнік, ён там Якуб Колас, Петро Глебка, Кандрат Крапіва. На мой погляд, добры слоўнік і такі на сённяшні момант яму абсалютна можна карыстацца. Таму як і навуковец, як драматург, як байкапісец, і паэт, канешне. Вось вершы ягоныя, ён так хвостка пісаў, усё гэта выкрываў. Зноў жа, трэба прызнаць, што ён быў такім савецкім чалавекам, вельмі савецкім чалавекам. Вашы улюбёныя творы Кандрата Крапівы? Напэўна, байка такая дыпламаваны баран. адным сяле, неважна дзе, хадзіў баран. Усе ведаюць. Так. І ў гэтым сэнсе ён паказваў сітуацыю, калі чалавек ён
лічыць сябе разумнейшы за іншых, а ў жыцці мы такіх назіраем. А выяўляецца, што гэта далёка не так. Ну, таксама мы у Бібліі чытаем, што Ісус кажа, што калі вас запрасілі на нейкае свята, на нейкі баль, ну, не займайце першае месца, каб не прыйшоў хто-небудзь важнейшы за вас і вам не было сорамна. Ну, у нейкім сэнсе Кандрат Крапіва ілюстраваў гэта. Ну, і ёсць такая байка «Асёл і Ісус», што асёл ён такі лічыў сябе важнейшым за Ісуса Хрыста, які ўехаў у Назарет. Ну, вось розныя яго такія ёсць алегорыі, рознымі сюжэтамі ён карыстаўся. І ну, мне здаецца, што пэўныя рэчы ён вельмі трапна выкрываў. Урок жыцця. Урок жыцця Кандрата Крапівы, ну, мне здаецца, адзін з найбольшых, тое, што для мяне был вельмі важным момантам, што ён у пэўных сваіх жыццёвых калізіях, ну, у яго, напрыклад, вось загінуў сын на вайне, сын Барыс загінуў на вайне, і от ён напісаў п'есу пра свайго сына, ён яшчэ не ведаў тады, што сын загінуў, таму што ён дзесьці там ваяваў пад Сталінградам, наколькі я памятаю. Это 42 год, а ўжо п'есу ён 43-м, 44-м ён пісаў. Даведаўшыся, што ён загінуў, ён напісаў, што ну, сын жывы, сын выжывае. У гэтым сэнсе вот, ну, яго было такое жыццялюбства, вось гэта моцная такая рэч. Ну, а з іншага боку, ён, канешне, многіх рэчаў проста не ўбачыў. Ён ужо памёр у 91 годзе, это ўжо быў перададзень незалежнасці Беларусі, але ён быў, ну, вельмі савецкім чалавекам, ён заставаўся, ён нават перабудову так з цяжкасцю прымаў. Вось гэта такі дагматызм, які быў, ён прайшоў 30-е гады, выжыў. Гэты дагматызм таксама перашкаджаў яму бачыць некаторыя відавочныя рэчы, для таго, што Бог мяняе атмасферу, Бог мяняе рэчы. Таму ў гэтым сэнсе ёсць станоўчыя, ёсць адмоўныя, і на ўсіх гэтых уроках трэба вучыцца. Наша размова прымеркавана да 130годдзя з дня нараджэння народнага пісьменніка Беларусі Кандратавіча Атраховіча, вядомага ўсім як Кандрат Крапіва. Наш герой адзін з самых яркіх прадстаўнікоў нацыянальнай сатыры. Выдатны драматург, празаік, байкапісец, перакладчык і літаратуразнаўца. Творчасць Кандрата Крапівы правяла яго ў тэатр. Толькі ў беларускім акадэмічным тэатры Янкі Купалы спектаклі па яго п'есах паказалі каля 800 разоў. Найбольшы поспех прынесла пісьменніку камедыя «Хто смяецца апошнім», якая лічыцца адной з лепшых у еўрапейскай камедыяграфіі 20-го стагоддзя. Больш за 800 тэатраў ставілі гэту п'есу. Кандрат Крапіва быў чалавекам выключнай працаздольнасці, і ён казаў: «Не трэба чакаць натхнення, трэба садзіцца і працаваць, тады і натхнення з'явіцца. Я ў мастацкім агародзе толькі марная трава, а якая смех ды годзе, я пякучка крапіва». Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!